Упершыню ў Беларусі пройдзе адзіны дзень бяспекі. Акрамя органаў дзяржаўнага кіравання, мясцовых органаў улады, удзел у маштабнай акцыі прымуць розныя арганізацыі і грамадскія аб'яднанні. Галоўная задача – сумеснымі намаганнямі фарміраваць у грамадстве культуру бяспекі жыццядзейнасці. Акцыя працягнецца з 20 лютага па 1 сакавіка. У гэтыя дні пройдуць прафілактычныя мерапрыемствы па папярэджанні надзвычайных сітуацый, правапарушэнняў і злачынстваў. Спецыялісты будуць вучыць паводзінам ва ўмовах пажараў і аварыі, аказанню першай медыцынскай дапамогі. У планах шматлікія вучэнні і трэніроўкі. Запланаваны праверкі сістэмы абвесткі, у тым ліку праз СМС, трансляцыя паведамленняў у тэлевізійным і радыёэфіры. Розныя ўстановы адпрацуюць бяспеку правядзення эвакуацыі са сваіх будынкаў.